Гляди, Кася. Ага, пригожусь. А вось яшчэ. Руки! Руки со стола сдымите и увогуле отойдите. Не перешкоджайте. Лесик? Ой, ніякий я вам не лесик, а вядомы сыщик мистер Лес. О, Нічого собі. Ну-ну. Привітання, містер Лес. Привітання, хлопчики і дівчинки. Салют, сябри. А у нас тут, бачите, хто з'явився? Некий дивний містер Лес. Ми з ним навіть не знайомі, а ён розкомандувався. Ага. ты не раскомандовался я. Просто я доказы шукаю. Які ще докази? Сапраўдныя. Адбіткі лап. Напрыклад, ці маленькія кавалачкі. Кавалочки чого? Як чаго? Шоколаду, вядома. А чому тут повинні бути кавалочки шоколаду? Ай, ну што вы расчамукаліся? Што тут незразумелага? У мяне... Ой, у майго сябра Лесіка з пакойчыка некуды знікла вялікая шоколадная цукерка. А, я зрозуміла. Наш Лесик... Ой, пробачте, містер Лес вядзе слідства. Нарэшце уцяміла. Так, працягваем пошукі. Знайшоў. Вось тут. Вось тут яе і з'елі маю Лесікову цукерачку. Так, толькі крошачкі ад яе і засталіся. Цяпер будзем высвятляць, хто гэта зрабіў. Ну, гэта дакладна не я. Так. Стоп, Кася! А куды гэта ты, Касечка, сабралася? І праўда, перадача толькі пачалася. Вяртайся хутенька. Я вернуся, але з незнаёмцамі не размаўляю. І ніякі я не незнаёмец, я Лесік. Ну, просто вырашыў знайсці таго, хто маю цукерку з'еў. Для гэтага я ў сышчыка пераапрануўся. Касечка, ты нічога не хочаш нам расказаць? Хто? Я? Не, нічога. Кася, не марнуй час дарэмна. Лесік следства правёў. Акрамя нас з табой тут нікога не было. Не было. Я цукерку не ела. Такім чынам... А можа, хтосьці сюды ўсё ж такі прыбягаў, цукерку з'еў і далей пабег? Кася, не выкручвайся. Уже час мультфільм глядзець, а мы ніяк з табой не можам разабрацца. Ой, Лесік, прабач, гэта я. Я з'ела твою цукерку. Ну, просто яна так апетитно выглядала, што я не змогла утрымацца. Ты не крыўдуй я, Кася. Ну, просто ты могла б у мяне попросить. Я бы сам тебе с задовольнением почистовал. Ой, наступным разом я так и зраблю. Наступным разом я дам Лесіку больш цукерак, раз ён такі шчодры. Ой, да мне на самой справе і ніколькі не шкада гэтай цукеркі. Я, дзякуючы ёй, новую гульню придумаў у сышчыка. Гульня гэта, безумоўна, добра. Але зараз у нас па плане прагляд мультфільма. Гледачы яго ўжо зачакаліся. Так давайте глядзець хутчэй. Нічога собі, вядучая ранішняй навчальнай праграмы спіць. Ага, спіць, замест таго, каб дапамагаць узбадзёрыцца гледачам. Кася, ты што, і мультфільм праспала? Кася, ну прачынайся хутенька. Не хочу. Касечка, давай зробім выгляд, што мы не бачылі, як ты заснула. І далей будзе весці праграму. Я сказала вам, не хочу. Я спать хочу. Ну, Кася. Ой, ну і спі. А мы з Варай самі справімся, правда, Вара?
Так, Лесик, і зараз ми з тобою прочитаємо віршик Григора Барадуліна. Якраз про таку нехачуху, як наша Кася. Я його учора знайшла. Так, зараз. Зараз. Ваш віршик, ой. Ой, так. О, ось. Ну, починай, Лесик. Так. Есть у Ланы 3 сестрички. Ай, не буду, не хочу. За сестричками благими кожной раницы сочу. Будять Лану, уставай, а сестричка тягне. Ай, Ланочка, помой посуду, а сестричка... не хочу. Узяла сестричок Лана у дитячий сад з собой. На сестричок хочуть глянуть дети усе наперебой. Цацки лепшие свои, кожны погулять дае. Просить, ляльку полюляй, ды бурчить, сестричка. Ай, принеси воды верблюду, а сестричка им. Не буду. Мишкам дай поколочу, а сестричка... Не хочу. И сказали дети Лане: кто дружить с такими станет? Хай капризные сестрички кепские забудуть звычки, и тады идуть у сад. А пакуль вяди назад. І зусім гэты вершик не про мяне. Я ніколечки не такая. Але... Ніяких але. Нічого не хочу слухать. А вось говоришь, что гэты вершик не про тебе. А сама всю раніцу не хочу, не буду. А гэта я так гуляю у нехачуху. Але мне уже надакучила так гулять, таму цяпер я на ўсё згодная. Давайте, паспрабуйте прапанаваць мне што-небудзь. А пойдем, Кася, пакуль час есть, у покойчику приберем. Подлогу помыем, цацки по местах расставим. Ой, добра, пойдем, Лесик, калі у цябе няма іншых лепшых прапаноў. Малайчына, Лесик. Добрая проверочка атрымалася. Ну, сапраўды. Якая наша Кася не хочу. А у пакоі потым прыбярайце. Таму што зараз час глядзець цікавы і вясёлы мультфільм. А давайте, пакуль у нас з вами засталося яшчэ некалькі часу, отправимся у цікавае падарожжа. Давайте. Ой, я вельмі люблю падарожнічаць. А што будуць рабіць нашы гледачы, калі мы зараз збяромся і пойдзем? А мы их с собой возьмем. Нічога не разумею. Мы з дзецьмі некуды зараз адправімся без дазволу дарослых? Так. Не пазнаю цябе, Вара. Касечка, не хвалюйся. Наше падарожжа будзе віртуальным. Але ад гэтага не менш цікавым. Добра. А давайте паспрабуем. Давайте з гледачамі спачатку адправімся ў тыя гарады, у склад якіх уваходзяць назвы жывёл ці раслін. А можна я пачну? Паехалі, напрыклад, у Бярозу. А зараз моя чарга. Ляцім у Ваўкавыс. Потым у Дуброўну. А далей у Баранович. А потым у Слонь. А яшчэ можна зазірнуць у Ельск. І ў Кобрын. Якая цікавая гульня ў нас атрымалася. Бачыш, ты гулять не хочаш. А зараз давайте наведаем тыя гарады, у склад якіх уваходзяць імёны людзей. Так. Тады паехалі ў Ліду. А адтуль у Барысаў. А потым у Любань. А далей у Васілевічы. Яшчэ наведаем Петрыкаў. Маларыта нам таксама падходзіць. Ой, а яшчэ ёсць шмат гарадоў і вёсак, якія мы сёння не ўзгадалі. Дзяўчынкі і хлопчыкі, дасылайце нам іх назвы з малюнкамі і невялікімі аповедамі пра сябе. Мы з задавальненнем іх прачытаем. Адрасы вы памятаеце, спадзяемся. Паштовы горад Мінск, вуліца Макаёнка 9, праграма «Добраранак». А электронны вы бачыце зараз на сваіх экранах. Чакаем з нецярплівасцю. А цяпер давайте падарожнічаць далей. Ага, і мы адправімся. А зараз мы адправімся ў дзіцячыя садкі і школы, таму што
час нашай сустрэчы выйшаў. Гэтага не можа быць. Касечка, не сумуй. Мы ж столькі ўсяго паспелі. Раніца сапраўды прайшла выдатна. Жадаю вам і дзень правесці цікава і карысна. Шмат пра што даведацца. І вядома, не забывацца пра тое, што хутка мы зноў сустрэнемся зранку. У нашым добраранку!